Добрый день, Беларусь. Гэта нядзельны стрим Белсату. Мы з Віталём Бабіным. Вельмі рады вас вітаць. Сёння ў нашай студыі спадзяемся правесці гэты дзень нядзельны разам з вами, падвесці вынікі тыдня і паглядзець, чым сёння займаюцца беларусы, ці здолеліся пратэсты, а таксама як рэагаваць на ўсё тое, што адбываецца ў нашай краіне. Аліна Коўшык таксама разам са мной правядзе гэты эфір. Будзем сачыць таксама і падводзіць вынікі гэтага тыдня. Гэта сканчэнне масленічнага тыдня і акцыі пратэсту, якія адбываліся ў Беларусі і па-за ейнымі межамі. Таксама ўсё самае свежае. Ну і, канешне, жывыя размовы ў нашым эфіры ўжо неўзабаве, так што пачынаем. І адразу спадарства хацелася б узгадаць пра тыя акцыі пратэсту, якія адбываліся на гэтым тыдні ў сталіцы на знак салідарнасці з палітзняволенымі, якія на гэтым тыдні аб'явілі аб распачатку сваёй галадоўкі. Это, да прыкладу, Ігор Лосік. Людзі, якія перапрануліся ў чорнае, прайшліся па менскіх вуліцах з чырвонымі лентамі. З чырвонымі стужачкамі, так, сапраўды людзі ў чорным, з чорнымі парасонамі. Гэта як бы новая праява салідарнасці з тымі людзьмі, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Нагадаем, што цяпер у Беларусі афіцыйна больш за 280 палітзняволеных. Тым часам трое з іх, гэта Ігор Лосік, Банцар, таксама Зміцер Фурманаў трымаюць галадаванне. Лосік, Банцар, гэта галадаванне сухое. Вось, тым часам знаходзяцца за кратамі і 10 журналістаў. Апрача гэтага ўжо на гэтым тыдні ведаем, што мы падводзілі вынікі, колькі жанчын знаходзіцца ў турмах. Это, калі не памыляюся, 38 жанчын, так і інакш, якія праходзяць па палітычных артыкулах. Ну што, спадарства, пра ўсё гэта... Гэта, дарэчы, такі сумны рэкорд у Беларусі, вось, калі параўнаць статыстыкі з розных краінаў, Беларусь лідаруе па колькасці жанчынаў у вязніцах. Пра гэта пра ўсё пагаворым неўзабаве. Ну а зараз кароткі анонс і стартавая наша праграма, якая распачнецца ўжо праз хвіліну. Ну што ж, пачакаем, і мы пачынаем ужо зараз. Воевать будем отсюда.
Так выглядала карціна на гэтым тыдні ў Беларусі, і зараз з намі на сувязі з Менску, раён вуліцы Сурганова, наша журналістка Любоў Лунёва. Прывітанне, Люба. Прывітанне. Я знаходжуся менавіта тут на тым месцы, дзе была яшчэ 10,5 таму, калі тут адбываліся тыя падзеі, пра якіх мы памятаем, і шмат хто дагэтуль нават і хацеў бы забыцца, але знаходзіцца ў месцах пазбаўлення волі. Трэба значыць, што сёння, як і яшчэ на пачатку месяца, у горадзе адбываюцца беспрэцэдэнтныя меры узмацнення з боку сілавікоў. Напрыклад, сёння і тут каля Рыгі, дзе я зараз знаходжуся, і ва ўсім раёне Камароўскага рынку патрулююць і ў машынах, патрулююць і пешыя патрулі. Але нягледзячы на гэта, раніцай быў дождж, а дождж быў яшчэ з учорашняга вечара. Прыбіжалася група жыхароў па вуліцы Максіма Богдановича ў раёне плошчы Бангалор. І людзі хутенька збеглі у парк Дружбы народаў і разышліся па сваіх справах. Хутчэй за ўсё, гэта людзі, якія спісаліся ў дваравым чаце ў кіеўскім скверы. Менавіта яны сябе называюць Арлоўка, у іх свой сцяг. Вось яны выйшлі, так бы мовіць, за прабежку. Нагадаць, што сёння нядзеля і сёння менавіта дзень гэтых дваравых маршаў, калі людзі то адным, то ў іншым раёне нагадваюць пра тое, што дамовіліся хаця б па нядзелях увесь час абазначаць сябе ў розных месцах, каб не даваць падставу для таго, каб быць затрыманымі адразу вялікай групай. А вось жыхары Новай Правой пішуць пра тое, што у іх увогуле абсурдная сітуацыя. Сілавікі яшчэ пазаўчора дзяжураць, патрулююць той раён. І вось мамы з дзецьмі знаходзяцца на дзіцячай пляцоўкі, а там двор мае адпаведны чып, каб зайсці з дзецьмі за агароджу і потым не выйсці. Так вось людзі нават тэлефануюць і кажуць, што тут праблема, як у краму схадзіць. Бо сядзяць у машынах, стаяць каля крамы, і ўжо пішуць некаторыя, што у каго ёсць хаця б раз складзены артыкул 23-34, сёння я не веду, там, відаць, кожны другі мінчук мае гэты артыкул, то ён уже пад пагрозай, бо ён у базе, яго могуць схапіць. І, разумееце, нават калі няма ніякага пікету і мітынгу, мы ж ведаем, што могуць напісаць, якое захочуць абвінавачанне і хто будзе разбірацца. І суддя вынесе такі прысуд, які будзе загаданы. І таму людзі ўвогуле не ведаюць, што рабіць, і пішуць, што наперададні 25-го відаць такая брутальная ўжо зачыстка, менавіта у так званых небяспечных, відаць, на думку сілавікоў раёнах. Так вось сёння мікрараён Новая Баравая проста ў некай аблозе знаходзіцца яшчэ ад раніцы. А што тычыцца іншых раёнаў, то мы бачым, што людзі, не гледзячы на гэтае надвор'е, зноў на дрэвах вывесілі сцягі, гэтыя стужкі бел-чырвона-белыя, і проста ситуация в городе такая, что люди хочут нагадать про то, что отбывается. Я сама уже несколько человек бачила у червоных шариках. А сегодня треба значить, что белая куртка и червоный шарик это так небезпечно проходить по улице. Яшчэ мы ведаем, что люди пишут в дворовых чатах про то, что пришли там жанчына, например, якая ўжо мае за 80 гадоў, каб все ж таки давесці справу до конца. У яе некалі на лоджыі вісеў нават не сцяг, а вісела элітна, як мы зараз кажам у двукосці, не тых колераў. Дык вось ужо прайшло больш за 3 тыдні, а вот сёння да яе прыйшоў участковы, каб, як ён кажа, апытаць яе. Хотя ранее жанчыну просто прымусілі зняць гэта, пагражалі там для яе наступствамі. Так вось праз 3 тыдні узгадалі. І людзі пішуць, што хутчэй за ўсё гэта такое закручванне гаек перед гэтым судом.
Так что вот такая ситуация в городе. Але доброе надворье, если можно так сказать, мы после дождю, плюсовая температура. И у меня такое отчувание, что все ж таки, когда передать атмосферу города неделя, не могу сказать, что некая такие пессимизм, некая апатия, люди усмехаются, все разумеют, достатково почитать эти дворовые чаты, и как разуметь, что увогуле сегодня у нас, какие настрой пануе. Так что будем сочить за ситуацию далее. Хутчэй за все, напевно, і сьогоднішній день не обходится без затримання. Затримання – це вже така необ'ємна частина нашого городського життя. Кожен день ми читаємо все нові прозвища затриманих людей. Вчора затримали, всі розуміють, що сьогодні будуть затримані, завтра, а видать, ближе до 20-го це вже некий масштаб буде, такий більш масовий. Ми поки тільки назираємо і слухаємося цієї ситуації. Люба, таксама вось была інфармацыя пра тое, што мінчукі, адзначаючы масленіцу, спалілі вусатае пудзіла як сімвал усяго старога. Ці ёсць нейкая інфармацыя адносна затрыманняў вось пасля гэтай акцыі? Ну, наконт гэтых затрыманняў не ведаю, але чытала ў чатах, што людзі кажуць, што сёння будуць паліць яшчэ ў раёне Навінак, там таксама. І некаторыя пішуць, што можа не варта туды хадзіць, бо прыйдзем і там зноў схопяць. Так што пакуль не ведаем, мы чакаем калі будзе ўжо інфармацыю ў тэлеграм-каналах, калі сваякі пададуць, што нехта не вярнуўся дадому. Пакуль жа мы яшчэ не ведаем, але гэта цяпер так адладжана гэтая праца, што гэта літаральна чакаць там гадзіну-дзве і ўжо мы ведаем. Проста цяпер, калі затрымуюць людзей, то першае, што робяць сілавікі, а яны адразу пачынаюць па кішэнях шукаць тэлефоны. Адразу адбіраюць людзей тэлефоны, каб яны не маглі нават патэлефанаваць сваякам. І потым ты не ведаюць, дзе шукаць, так яшчэ такая ўжо іх ёсць практыка забраць чалавека там у адным раёне, а адвезці ў міліцыю ўвогуле на іншы канец горада. Так што такая сітуацыя, што чакаем, пакуль не маем звестак. Дякую вялікі, Любов Лунёва, наша корэспандэнтка, сочыць за тым, што адбываецца сёння на вуліцах Менску, а мы таксама, і вы таксама, спадзяюся, сочыце за тым, як Беларусь абуджаецца, як прыходзіць да нас весна. Заклікаю вас не быць сціплымі, каментаваць у нашым стрым-чаце, пісаць вашыя меркаванні, тое, што вы бачыце, абавязкова ставце таксама вашыя падабайкі і расшарывайце нашу трансляцыю. Дзякую вам вялікі за то, што застаецеся з намі. Разам з тым, спадарства, хацім нагадаць, што сярод тых палітзняволеных, якіх ужо больш за 280 асобаў налічваецца ў Беларусі, за кратамі ўжо амаль 4 месяцы знаходзяцца нашыя каляжанкі Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева. 18 лютага суддзя Фрунзенскага сталічнага суду Наталя Бугук пакарала нашых дзеўчын на патрабаванне памочніка пракурора Аліны Касьянчык 2 гадамі калоніі, 2 гадамі пазбаўлення волі за выкананне сваіх прафесійных абавязкаў. Мы памятаем, як дзяўчын затрымалі 14-15 лістапада. Ад гэтага часу яны ўвесь час знаходзяцца пад вартай. Мы ўсе вельмі чакаем вызвалення. Мы ведаем, што будзе падавацца апеляцыя, але акрамя Кацярыны і Дашы за кратамі у СІЗА зараз знаходзіцца ажно 10 журналістаў.
люди ховаються. Здравствуйте, с вами Дарья Чельцова. Знову вітаємо наших глядачів на площі Перемена. Затриманих докладно тут будуть десятки, коли не сотні. Тепер у двері квартири, де ми знаходимося, позвонили. Ми не ведаємо, хто гэта. Мы памятаем штодня пра ўсіх нашых калегаў, якія запраўду знаходзяцца за кратамі. І зараз гэтую тэму мы працягнем з намеснікам старшыні асацыяцыі, беларускай асацыяцыі журналістаў. Прывітанне, мы бачым Барыса Гарэцкага ўжо з намі на сувязі. Вітаю, ты мяне чуваць добра. Так, мы цябе чуем вельмі добра. Барыс, хацелася бы павіншаваць беларускую асацыяцыю журналістаў з тым, што вы зноў можаце працаваць як нармальныя людзі ў сваім офісе. Вось ёсць адчуванне нейкай маленькай перамогі? Ну, не зусім нармальныя умовы, бо печатку нам дагэтуль не вярнулі і статут, і, власна кажучы, весь сейф з працоўнымі кніжкамі і іншымі рэчамі. І самае непрыемнае, што да гэтага заблакаваны наш рахунак разліковы, з якога мы нават аренду таго самага офіса не можам цяпер заплаціць. І нас нават не уведамілі аб тым, хто і на падставе якога рашэння гэты рахунак заблакаваў. Ну, але нейкая маленькая перамога ёсць, таму што то ж такі падрыхтоўка да з'езда ідзе, і значна прасцей, калі хаця б ёсць месца, дзе праводзіць сустрэчы, праводзіць вылучэнне дэлегатаў. Хоць, ну, то, што нам офіс разблакавалі, это не означает, что завтра кого-то из нас могут заблоковать снова. Например, у аўторак старшыня Бажа Андрей Бастунец снова ідзе на допыт у следчы камітэт. Поэтому, ну, гісторыя з працягам. Насамрэч, але дзякую за цёплае слово. Барыс, як зараз працуецца беларуская асацыяцыя журналістаў, улічваючы, што вось, ну, у офісе, як ты заўважыў, няма ані пячаткі, не вярнулі вам і дакументы, заблакаваны рахунак. Як ідзе падрыхтоўка да гэтага устаноўчага з'езду, у якіх умовах? Гэта не установча, гэта будзе 11-й з'езд беларускай асацыяцыі журналістаў. Трэба падкрэсліць, што не самы лепшы час для з'ездаў цяпер, і калі б мы не шанавалі і не так грунтоўна трымаліся нашага статуту, то мы б, напэўна, з'езд перанеслі на больш лепшыя з пункту гледжання каранавіруса там і палітычнай сітуацыі часы. Але для нас статут, наша канстытуцыя, это ёсць, ну, незыблемы документ, тому раз на 3 гады мы мусим збирацца, и мы плануем гэта зрабіць просто тому, что, ну, это закон. У краіне зараз амаль ніякія законы не выконваюцца, но мы хочам свайго закона датрымлівацца. Мы дзякуем всем коллегам, кто цяпер актыўна прымае удзел у падрыхтоўцы з'езду і праводзіць вылучэнне. Звычайна у нас каля 80 дэлегатаў збіраецца ў Менску. Як будзе сёлета, складана сказаць зараз, але всех сябраў беларускай асацыяцыі журналістаў мы заклікаем, па-першае, вылучаць дэлегатаў і вылучацца самім на з'езд. Гэта важны форум журналістаў. А па-другое, цяпер, калі рахунак заблакаваны і такія моманты мы не можам зрабіць, мы заклікаем ввогуле ўсіх грамадзянаў Беларусі, можна падтрымаць нас капейчынай на нашым сайце з кнопкай «Любы грамадзянін Беларусі», можна пералічыць некія там некалькі рублёў просто для того, каб наша дзейнасць могла працягвацца. Барыс, вось у вашых установчых документах написано, што задача беларускай асацыяцыі журналістаў гэта абараняць журналістаў. Зараз гэта архіскладана, зараз гэта вельмі цяжка. Мы за кратамі 10 нашых калегаў, у тым ліку Кацярына Андрэева і Даша Чульцова, нашыя рэдакцыйныя калежанкі. Вось як агулам у такіх умовах могуць існаваць незалежныя медыі? Вось як не паддацца ў такіх умовах і як далей працягваць сваю працу? Вельмі важна не паддацца. Мае калегі, рэдактары, мы на мінулым тыдні сустракаліся з галоўнымі рэдактарамі многіх выданняў. Конечно, умовы складаныя, але
журналістика – гэта тое, што мы ўмеем рабіць прафесійна. Мы для сябе зрабілі адзін раз у жыцці, напэўна, выбар казаць праўду, і пакуль ніхто ў гэтым выбары не расчараваўся. Вельмі складана працаваць, калі ты увесь час нешта прыдумляеш, напэўна, да, нейкія росказні, фантазіі. Ва ўсім гэтым заўсёды можна заблытацца. Калі ты журналіст і кажаш праўду, ну, гэта значна прасцей, в плане таго, што наши калегі што бачаць тую карціну, якая адбываецца, пра гэта і паведамляюць. І Белсату за гэта таксама агромністая падзяка, таму што Белсат зараз тэлевізія, адкрытае акно магчымасцяў, акно свабоды, якая сапраўды дае інфармацыю многім беларусам. Барыс, таксама на гэтым тыдні ў пятніцу вечарам быў затрыманы супрацоўнікамі камітэту дзяржаўнай бяспекі градзенскі журналіст Дзеніс Івашын. Пакуль вельмі слаба зразумела, якія абвінавачанні альбо ў чым яго падазраюць. Ці маеш нейкія падрабязнасці, што сказаць у гэтай справе? Ну, справа сапраўды пакуль не ясная. Я з таго, што ведаю, Ператрус был у межах крымінальнай справы по перашкодзе дзейнасці праваахоўных органаў. Я не ведаю, ці выстаўлены нейкія абвінавачанні, і хутчэй это за ўсё будзе вядома толькі у панядзелак, і тым больш 3 сутак чалавека могуць ввогуле даваць 10 сутак трымаць без абвінавачанняў. Думаю, што следчыя зараз прымаюць нейкія рашэнні, якія выставіць абвінавачанні ці не выставіць. Самае галоўнае в этой справе паказальна, што гэта чарговы журналіст. Причем не які-небудзь там блогер, там ці грамадзянскі журналіст, гэта прафесійны наш калега, які супрацоўнічае з газетай «Новы час», і нават быў пераможцам нашага бажаўскага конкурсу «Вольнае слово», то есть это высокага ўзроўня журналіст, даследчык. Магчыма, ён нешта накапаў, і ўлады даведаліся пра гэта. Ну, вельмі прыкра, да, што працягваецца паляванне на калег. И я всех закликаю сочить за справой Дениса Ивашина, потому что то, что отбывалось в пятницу, это просто некая, ну, такая налет, да, Ператрус дома, на летище, у батьков, подобно, что хочешь за Ивашина взяться вельми серьезно, и заўсёды, калі коллега недзе в регионах сидеть за кратами, ну, это еще значно страданий, потому что у Менску есть добрые адвокаты, у Менску есть падтрымка калег, у Менску ёсць заўсёды прасцей перадачы, ну, больше институций. Тому всех закликаю сочить за справой Дениса Ивашина, и мы, конечно, потребуем яго неадкладнага вызвалення. Это наш професійны калега, журналіст. За яго будем журналістскай супольнасцю стаяць гарой, як і за ўсіх астатніх. Ну, вот я всім кажу, что пакуль я сам на волі, пакуль мы самі, БАШ, знаходзімся на волі, наш святы абавязак за кожнага журналіста змагацца і стаяць гарой. Ну, я яшчэ хацела дадаць, што журналіст Дзеніс Івашын вядомы таксама тым, што ён рэдактар беларускай старонкі «Інфанапалм». Гэта такой досыць вядомы рэсурс, які менавіта займаецца расследаваннем, досыць цікавымі расследаваннямі, досыць невыгоднымі ўладам. То бок, магчыма, што і гэты Ператрус, ягонае затрыманне звязана менавіта з гэтай дзейнасцю? Абсолютно магчыма. Вы бачыце, што ну, тут ёсць два варианты. Альбо Дзеніс нешта накапаў сапраўды сур'ёзна, і ўладам стала вядома пра гэта, але я перакананы, што Дзеніс заканадаўства не парушаў і збіраў інфармацыю з адкрытых крыніцаў, а з другого боку просто магчыма публікацыі Дзеніса трапілі на стол нейкім чыноўнікам, якія вот вырашылі расправіцца з журналістам. Так было прыкладна с Катериной Борисевич, которая вот, ну, писала, потом ее публикация про Романа Бондаренко просто, ну, на неким узроўні нейкага чыноўніка зачапила, и вырашили расправиться с Катериной и с лекарем Сорокиным. Причем показали, что теперь Борисевич знову нібыта будут судить для того, как ей павялічыць термин. Тому, ну да, хутчэй за ўсё, что праца затрымання Дениса Івашина звязана выключна з ягонай журналісцкай дзейнасцю, з ягонай працай. Ясно, что это ніякія не масавыя беспарадкі, ні в якіх беспарадках ён не удзельнічаў і не мог удзельнічаць. Это ягоная журналістская расследовательская праца.
Дзякуем Беларускай асацыяцыі журналістаў за салідарнасць і падтрымку, а таксама за гэтую размову. Намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыс Гарэцкі быў з намі на відэасувязі з Менску. Тым часам кажам пра палітвязняў і, канешне, не можам узгадаць Ігара Банцара. Дакладна так. Гэты чалавек вядомы сваёй любоўю да свабоды, сваёй бескампраміснасцю, і я, як гарадзенка, таксама маё сэрца вельмі баліць, бо Ігар трымае сухую галадоўку ўжо 11 дзён. Гэта становіцца небяспечным для жыцця. Мы таксама ведаем, што ён папрасіў напісаць тэстамент і сваім знаёмым сказаў пра тое, што да панядзелка пратрымаецца, але, на жаль, наступнае паседжанне ў ягонай справе будзе толькі 18-го. Гэта значыць на 16-й дзень галадавання, што становіцца проста нерэальным, і мяжа жыцця і смерці вельмі блізка. Што гаспадарства пра тое, у якіх умовах зараз знаходзіцца Ігар Банцар, градзенскі музыка, мы яшчэ пагаворым крышачку пазней, ну а пакуль сведчанні ягоных сяброў з апошняга судовага паседжання, якое, як заўважыла Аліна, ўжо перанеслі. Музыка, якую ён грае, тая як бы свабода, якая звязаная, вот эта ўнутраная свабода, якая звязана з гэтай музыкай, яна не даспадобы беларускай уладзе. Фактычна яму помсцяць вось за гэтыя яго перформансы, якія былі гучныя, пра якія размаўлялі людзі, якія былі ў інтэрнэце, і вось гэта прывяло яго за краты. Все сябры, канешне, хвалююцца. Сёння, калі яго маці выйшла з суда, і пачалася гістэрыка, усе гэта бачылі, і все баімся, але будзем глядзець, што будзе далей. Калі ён сам сказаў, што дажыве да панядзелка, а далей не ведае, то будзем чакаць, будзем спадзявацца на тое, што нешта зменіцца. Ужо трэці раз сведка не прыходзіць на суд, і калі б гэта быў звычайны чалавек, а не супрацоўнік вось тых вось структураў, то яго б давно прывялі ці прывезлі. Зараз зразумела, што гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб, ну, я нават не ведаю дзеля чаго, каб паўплываць на яго, каб на ўсіх іншых запужаць людзей. Я с ним постоянно в переписке, насколько это возможно, ну, с учетом скорости почты и цензуры и так далее. Ну, ему пишут многие, вот на день рождения ему делали такой поздравительный, скажем так, флешмоб, ему со всех стран мира писали, насколько я в курсе, там порядка, наверное, под 50 открыток ему пришло поздравительных на день рождения. Поэтому, как бы, ну, слова поддержки и вот основа инициативы, скажем так, в любом проявлении. Словы падтрымкі вельмі патрэбны тым людзям, якія знаходзяцца за кратамі. Больш пра салідарнасць, пра тое, які зараз стан Ігара Банцара. Мы паразмаўляем з музыкам, лідарам гурту «Дзецякі» Алесем Денісавым з Горадні. Алесю, добрый дзень. Прывітанне. Алесю, вось ці ты быў на судзе, ці ты быў каля суду? Вось якая атмасфера была тады на гэтым апошнім паседжанні ў справе Ігара? Ну, атмосфера была, конечно, напруженная, потому что некой радости, конечно, не может принести ни этот сам процесс, ни то, что Игорь зараз трымае эту сухую голодовку. Все разумеют, что, ну, я бы сказать, здоровье его уже и так уже, ну, скажем так, будет не таким, як раней.
Вось, и сами разумеете, что вось уже пошли 11-е сутки, что после 3 сегодня пойдзе, и зразумела, что в любой момент Игорь может просто помереть. Вось, ну и вся вот эта вот напруженность, вся это, ну вот этот жах и страх, и это все, конечно, было. На самом суде я не был, потому что ну, просто не потрапил туда, потому что ну, дают маленькую залу, люди просто туда не могут потрапить. Вось, але люди, которые были на суде, казали, что он трымаецца, и, конечно же, он уже не такие бадзёры и веселые, как ранее, але ну, Игорь это застаецца таким, яким мы его, скажем так, ведаем. Так само учора был, наколькі я ведаю, адвокату яго, сегодня он не потрапить, потому что выходная неделя, вось, и избирается адвокат завтра до Игоря прийти. Ну и вот доведаемся, ці он живы и что с ним. Алесь, вельмі ад многіх мы ўжо чулі, што Ігор вельмі моцны, аднак адначасова з тым і вельмі ну, такі упарты чалавек. Вядома, што ён паабяцаў ісці да канца. Ці не мог бы ты ось, як музыка распавесці пра свайго калегу-музыку, які ён усё-такі ў жыцці? Бо ці сапраўды вось кажуць пра тое, што калі Ігора раней пераследавалі, ён таксама заўсёды трымаўся сваіх прынцыпаў і ніколі ад іх не адступаў. Ну, он сапраўды вельмі упарты і мужны чалавек. Яго можна любіць і не любіць, але ну, ён сапраўды заўсёды трымаўся сваіх словаў, і ад гэтага яшчэ як бы страшней, таму што ну, як бы, наколькі мне вядома, і от я з Ромай, з ягоным братам размаўляў, што усе ўпэўнены, што ён ідзе до конца просто. Ну і, разумееце, мера, то бок суддзя могла, конечно, змяніць, то бок могла змяніць вот эту меру трымання яго, да, перевесці на хатні арышт, і тады, конечно, ён бы адмовіўся ад галадоўкі, я ўпэўнены. Але ну, гэтага не было зроблена, і суд перанеслі, і просто цяпер невядома, што будзе далей, і гэтак далей. Ну, ведаеце, мне вядома некаторыя асабістыя рэчы, я просто не могу казаць пра акалічнасць, але просто у Ігоря ў жыцці ўжо было один раз ён мог реально памерэць. Вось, і зараз вот он як бы лічыць, напэўна, што яму дано другое жыццё, што он уже один раз уже паміраў у гэтым жыцці, і ну як бы вот мне падаецца, што вот гэта таксама яго неяк так штурхае трымацца і ісці до конца. На жаль. Там больш што сам Ігор казаў пра тое, што калі ён прасіў пра тое, каб яму змянілі меру стрымання, што ён сам выправіўся, так? Ён як бы, ну, не то, што пакаяўся, але вось звярнуў сваю увагу на то, звярнуў увагу суду на тое, што ён усё ж такі выправіўся, не збіраецца там весці штосьці, што можа пярэчыць закону. Але мне здаецца, што на Ігора ідзе такі вельмі моцны таксама псіхалагічны ціск. Сведчыць пра гэта і тое, што яго вазілі на экспертызу ў навінкі і трымалі ў карцеры. Ну так, это ціск ідзе, я просто не ведаю, ну, я не могу заглянуць у головы гэтых людзей, і хто там чым кіруе, мне цяжка штосьці пракаментаваць. Ну, ты факты, якія вы пералічылі, ну, ясна, што гэта ціск. Вось, ну... Але цікава, што ў навінках, выбачай, Алесю, цікава, што ў навінках яму паставілі дыягназ, што ён абсалютна здаровы. То бок, нават там не змаглі нічога там дапісаць, дасказаць, дапрыдумваць. Сказалі, што гэта адэкватна здаровы чалавек. Ну, ведаеце, я не ведаю, чаму яго возілі ў навінкі. Ну, Ігор такі вельмі імпульсіўны, ведаеце, такі, ну, нестандартный, скажем так, холерик. И, магчыма, гэта неяк так паўплывала на то, што яны вырашылі вот эту экспертизу провести. И, ну, может быть, хотели сапраўды яго психом назначить, ну, сапраўды не ведаю. Але, ну, ці там доктары сумленныя, ці сапраўды яны ўжо так уже не хотели дотискать по гэтаму напрамку. Але, ну, так его признали, ну, нормальным. И вось так. Алесь, ты казаў, што трымаеш сувязь з братам Ігора. Як увогуле трымаецца ягоная сям'я? Ведаю, што маленькія дзеці таксама у Ігора на ўтрыманні. Ну, усім цяжка. Ну, брат Рома прыязджаў, ён як бы жыве не ў горадні. Вось, ён просто заходзіў у госці, ну, казаў, што маці спрабавала некалькі разоў яго ўгаварыць, і на суде, дарэчы, мне казалі, што маці крычала Ігорю, што Ігор, пей ваду, калі ласка, спыніся. Ну, самі разумееце, гэта ж маці, ну, што яна можа яшчэ казаць.
Вось, ну, усім цяжка, і Роме, і сям'і, і жонкі. Ну, дзеці, можа быць, до конца не разумеюць, просто, ну, але ім, ну, зразумела, што яны таксама як бы по-свойму переживаюць і за свайго тату. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Алесь Дзянісаў, лідар гурта «Дзецюкі», быў з намі на сувязі з горадні, сябра Ігара Банцара. Ну, а мы, працягваючы тэму ўтрымання палітычных вязняў за кратамі, усё часцей кажам пра тое, што шмат і ўсё больш часцей назіраем такія адчайныя крокі гэтых людзей. Канешне, калі мы узгадаем блогера Сергея Петрухіна, які знаходзіцца ў магілёўскай турме, то варта ўзгадаць сітуацыю, калі блогера зняволенага, які з чэрвеня знаходзіцца за кратамі, кинули у камеру, дзе антысанітарыя, і на знак пратэсту блогер парэзаў сабе вены. Яго змясцілі ў карцер. Ігару Лосіку таксама выставілі новыя абвінавачанні, з якімі ён катэгарычна не згодны. Напісаўшы сумны ліст з турмы, ён таксама ад жонкі Ігара Лосіка дар'я стала вядома, што адміністратар тэлеграм-каналу «Беларусь галаўнога мозгу» таксама паспрабаваў парэзаць сабе вены ў прысутнасці следчага і адваката, таксама абвесціў ужо другі раз, на гэты раз, сухую галадоўку. Настрой Ігара, на жаль, вельмі сумны. Ён, як бы, здаецца, што страціў надзею, але я думаю, што заўсёды варта яго падтрымаць і памятаць, і каб пісаць лісты палітвязням, сапраўды зрабіць гэта вельмі проста. А яшчэ прасцей можна даслаць тэлеграму, што можна зрабіць проста па тэлефоне. Шаноўнае гаспадарства, яшчэ адзін чалавек, які сядзіць за кратамі, яшчэ адзін блогер і чалавек звязаны з тэлеграм-каналам. Гэта Мікалай Дзядок, які быў адміністратарам тэлеграм-каналу «Мікола», а цяпер ужо 4 месяцы знаходзіцца за кратамі. Напярэдадні скончыўся ягоны тэрмін утрымання пад вартай, але, відаць, тэрмін будзе працягнуты. Таксама памятаем, як Міколу Дзядка жорстка затрымлівалі пад Асіповічамі. Усе падрабязнасці пра тое, у якіх умовах зараз знаходзіцца Мікола і што канкрэтна датычыць прафілактычнага ўліку, на які паставілі Міколу Дзядка, распавядзе ягоны бацька, былы суддзя Александр Дзядок. Что касается состояния здоровья Николая, то в данной ситуации у него как было, так и есть проблемы, связанные с желудком достаточно давно. Около месяца назад он обращался за медицинской помощью, ему пообещали консультацию гастроэнтеролога и сделать даже фиброгастроскопию, то есть обследование желудка. Однако месяц прошел, ничего не сделано. Боли по-прежнему остаются. Что касается других аспектов. Со слов адвоката мы знаем, что Николай жаловался на боли в горле и трудности при глотании. Он обращался к врачу. Врач, я расцениваю это как издевательство, сказал ему, что, дескать, ждите лора. То есть лор врача, который должен якобы прийти его обследовать. Но я так предполагаю, что это то же самое, как с гастроэнтерологом. Что касается сути профилактического учета, его задача усилить надзор за человеком, усилить над ним личный надзор, ограничить его передвижение. И в частности, вот у Николая надзор заключается в том, что его теперь из камеры выводят только в наручниках и передвижение только в наручниках. Кроме того, согласно действующим правилам, любой конвоир при своем желании, посчитав его там суперопасным, якобы может надеть на него даже ножные кандалы. В данном случае могу сказать, что подобные меры применяются, как правило, к людям осужденным, к смертной казни, к пожизненному заключению, но никак не к человеку, который является только лишь пока еще обвиняемым, нет приговора суда. И применять подобные меры в условиях тюрьмы, где он находится под повышенной охраной, ну что такое тюрьма, в принципе, все понимают, и говорить о том, что он там как-то опасен, что он склонен к захвату заложников, как написали, ну это по меньшей мере смешно, хотя если бы не было так грустно, если можно так выразиться. Что касается состояния...
Шановне господарство, вибачаємося за гэты тэхнічныя грэхі, будзем спрабаваць іх выправіць. Тым часам пераходзім да іншай тэмы. Беларускі пісьменнік Саша Філіпенка яшчэ 4 гады таму напісаў раман, які называецца «Чырвоны крыж». Гэта як бы гісторыя дачынення Савецкага Саюзу і Міжнароднага Чырвонага крыжа. Зараз сапраўды гэта гісторыя як мага больш актуальная стала, улічваючы тыя праблемы, абставіны, так, паводзіны Міжнароднага Чырвонага крыжа ў Беларусі. Уласна, пісьменнік звярнуўся да ўплывовай міжнароднай арганізацыі, каб яна паспрыяла спыніць працягваць той гвалт, які адбываецца ў Беларусі, і, канешне ж, спыніць катаванні ў сучасных беларускіх турмах, пра якія мы, спадарства, кажам цягам нашага сённяшняга эфіру. Падрабязнасці даведалася наша корэспандэнтка Тацяна Рэут, якая размаўляла з пісьменнікам Сашам Філіпенкам у Жэневе. Сёння мы размаўляем з пісьменнікам Сашам Філіпенка ў Жэневе. З падзею 9-11 жніўня ў Беларусі прайшло ўжо амаль 7 месяцаў. Якія у вас эмоции сёння? Наверное, было какое-то разочарование, а сейчас мы понимаем, что, во-первых, пути назад нет, и с другой стороны, зубную пасту, мне кажется, в тюбик уже назад не засунуть, и нужно просто как-то дотерпеть до конца. И, наверное, кто-то переживает разочарованность в связи с тем, что это произошло не так быстро, как нам хотелось бы. С другой стороны, наверное, не могли эти перемены случиться так быстро. Мы 26 лет закрывали глаза на то, что происходит в нашей стране, и, наверное, было бы наивно полагать, что мы изменим все так скоро. Ці ёсць увогуле сэнс размаўляць і звяртацца да міжнародных арганізацый? Ці яны пачуюць голас Беларусі? Белорусское правительство, нынешнее белорусское правительство, да, люди, которые удерживают власть, не могут противостоять европейским институтам, они не могут противостоять фирме «Шкода», они не могут противостоять фирме «Нивея», если она отказывается, ТИСО, каким-то организациям. И в этом смысле мы понимаем, что я для себя выбрал какой-то такой, на первый взгляд, казалось бы, странный способ писать письма адресно кому-то, да, но с другой стороны это действует, потому что нет смысла писать белорусскому чиновнику какой-то. Если бы был в этом смысл, я бы обязательно ему написал письмо, но мы понимаем, что он, во-первых, ничего не решает, во-вторых, не услышит меня, не ответит. Здесь эти чиновники, включая Фазеля или президента Красного Креста, тоже не очень хотят действовать, но общество устроено так, и местная журналистика устроена так, что они не могут не действовать, да, они могут не ответить мне, но они в любом случае должны ответить, после того, как я даю интервью здесь в швейцарской прессе или немецкой прессе, все эти же вопросы повторяются. Асаблівую увагу вы надаеце дзейнасці беларускага чырвонага крыжа і ўжо стасаваліся і размаўлялі з прэзідэнтам міжнароднага чырвонага крыжа. Якія маеце вынікі гэтай працы і чаму вы сфокусаваліся менавіта на гэтай арганізацыі? Все началось с того, что, во-первых, я писал книгу про Красный Крест, и я с этой организацией взаимодействовал. Я был здесь, в Женеве, в архивах Красного Креста. Бывший президент Швейцарии, они в Швейцарии так быстро меняются, то, о чем мы мечтаем. В Швейцарии быстро меняются президенты, и бывший президент Швейцарии очень полюбил мою книгу, посоветовал президенту Красного Креста прочитать мою книгу, и после этого он прочитал ее, влюбился в нее и предложил мне встретиться. Мы встретились, но я сказал, что мне совершенно неинтересно говорить о книге, интересно поговорить о том, что происходит у нас в Беларуси, и я заметил, может быть, я ошибаюсь, может быть, президент Красного Креста меня поправит, что как только я начал говорить с ним о Беларуси, он потерял интерес к нашему разговору, и борщ, который он ел в тот момент, его интересовал больше, как мне показалось в тот момент. И меня это несколько возмутило, и я все равно задал все вопросы, которые хотел ему задать. Я сказал, что в Беларуси происходят, в общем, какие-то совершенно недопустимые вещи. Мы понимаем, что у нас происходит гуманитарная катастрофа. Я попросил его проинспектировать белорусские тюрьмы. Он сказал, что это невозможно. Я знал, что он скажет, что это невозможно, потому что у него якобы нет мандата, но я понимал, что, например, посоветовавшись до нашего разговора с юристами, я понимал, что, например, в Бразилии Красный Крест входит в фавелы и наблюдает за тем, что там происходит, и, в общем, как-то оказывает помощь и все-таки делает больше. А у нас этого не происходит. И я привел ему пример фавел. Он сказал, да, конечно, мы попытаемся что-то предпринять. Был какой-то его помощник, который записывал и вот изображал, как все эти люди, чиновники, которые изображают, что они что-то записывают, отмечают, и потом должно что-то произойти. Но, к сожалению, Красный Крест по-прежнему передает в Беларуси только воду, да, и это совсем не то, что нужно было бы делать. А дальше, чем больше мы начали заниматься Красным Крестом, мы поняли, что Красный Крест в Беларуси
Беларусь не только ничего не делает и не входит в тюрьмы, но занимается фальсификацией выборов. Мы понимаем, что Белорусский Красный Крест отправляет своих представителей не только наблюдать за выборами, но и считать голоса. И это 2996 делегатов, которые не заметили фальсификации на белорусских выборах. Это люди, которые прямо участвовали в фальсификации выборов в Беларуси. Это вопросы, которые сейчас через швейцарскую прессу мы здесь задаем Красному Кресту. Мы получаем ответы, что Международный Красный Крест не в ответе за Белорусский Красный Крест, что это организация, которая вроде как живет сама по себе, но Белорусский Красный Крест использует символы Международного Красного Креста, использует Красный Крест, полумесяц. Они, конечно, контачат, и в этом смысле, если Международный Красный Крест говорит, что эта организация к нам не имеет никакого отношения, он должен заявить об этом. Просто хочется, чтобы они занимались тем, чем они должны заниматься. Мы не просим от них чего-то большего, мы просим только то, чтобы они делали ровно то, для чего они здесь нужны. Мы понимаем, что мы раскопали в Беларуси 12,6% белорусов являются членами Белорусского Красного Креста. Возможно, и вы тоже, но вы просто не знаете об этом. Это колоссальные цифры. А волонтеров в Беларуси, оказывается, очень много в Красном Кресте. Их больше, по-моему, 12 тысяч. В Украине, где идут боевые действия, всего 2500, да? Откуда-то в белорусах желание вступать в Красный Крест. А мы знаем откуда, потому что их загоняют туда на заводах, их загоняют туда на других предприятиях и заставляют платить взносы. Як вы, як письменник, успрынялі навіну аб тым, што беларускіх пенсіянерак затрымалі і пасля арыштавалі за то, што яны чыталі кнігі ў грамадскім транспарце? К сожалению, это нас не удивляет уже. Это как-то копится в какую-то копилку недопустимого. Мы все время боремся с тем, что в Беларуси происходят недопустимые вещи. Я для себя вывел какой-то такой очень простой закон, что вот недопустимое. И мы должны жить в стране, где не происходит недопустимое. Мы видим, каждый день в Беларуси происходит недопустимое. Как с пенсионерами, как с человеком, которому дают 10 лет тюрьмы за то, что у него на капоте покатался гаишник, да, перед этим его избивают ОМОНовцы. Мы каждый день с этим сталкиваемся. И мне кажется, самое важное, чтобы мы в этом смысле оставались алармистами и не привыкали к этому. У одной з сваіх апошніх гісторыяў на Фейсбуку вы распавялі пра сітуацыю са сваім дзядулем, з якім вы апынуліся па розныя бакі палітычных барыкадаў. Як вы думаеце, палітычная ситуация отбивается на стасунках у белорусских семьях? Уже 26 годов люди находятся по этой разные баки баррикадов. В моем случае это человек, который не близкий для меня совсем человек, поэтому там я на этот счет могу только посмеяться, улыбнуться, как пропаганда воссоединяет семьи, и как вдруг всплывают люди, о которых ты никогда не думал, ничего не знал. В этом смысле, как ты ответил, я думаю, что и проблемы нет такой большой в Беларуси сейчас, потому что мы понимаем, что это не 50 на 50%, это даже не то, что происходило в Украине, наверное, да, а это все-таки действительно 97 на 3, и поэтому ровно и таких же случаев в семьях. С другой стороны, это, безусловно, проблема, которую нам придется решать, потому что мы все равно все дальше будем жить в одной стране. Нам нужно будет жить в одной стране с судьями, которые выносили эти приговоры. Нам нужно будет жить в одной стране с силовиками, которые применяли силу, с людьми, которые, может быть, не применяли силу, но готовы были ее применять или не разделяли какие-то взгляды, наоборот, разделяли. Я думаю, что нам нужно учиться диалогу, и нам нужно с самого начала рассказывать друг другу, для чего мы вообще, что мы хотим сделать, какие у нас задачи. Мне вообще хочется, чтобы мы не знали имя нашего президента, как здесь в Швейцарии люди не знают имя президента, потому что он меняется каждый год, и это чиновник, который выполняет работу так же, как учитель в школе, или доктор, или еще кто-то. И мне хочется, чтобы мы однажды оказались в стране, где вот, как сегодня, там, мы снимаем 7 марта, здесь идут референдумы по всей Швейцарии, и они там по 40 вопросов решают, не знаю, будут у них платные парковки, не будут в Женеве платные парковки. Вот, мне кажется, так должна действовать. Мне кажется, нам нужна прямая демократия, а не какой-то человек, который 26 лет рассказывает, что без него ничего не будет. Уже зараз з нами на сувязі відомий правоабаронца Олег Волчак. Вітаю вас. Добрый день. Спадар Олег, вось пісьменнік Саша Філіпенка акурат таки звярнуўся да Міжнароднага Чырвонага крыжу, каб тая арганізацыя ўплывовая заклікала спыніць катаванні ў беларускіх турмах. На ваш погляд, вось, напрыклад, той же самы беларускі Чырвоны крыж ці мусіць займацца такой дзейнасцю, ці ўвогуле гэта не кампетэнцыя гэтай арганізацыі?
Вы знаете, хороший вопрос. Когда Александр Владиславович Козулин, это кандидат в президенты в 2006 году, держал голодовку более 50 дней, мы также были вынуждены обратиться в Белорусский крест, который находится филиал в Беларуси. Но они сказали, что это не их компетенция, это связано, надо согласовываться с центральным штабом. Ну и в целом как бы дали понять, что они не пойдут к нему в тюрьму проверять его состояние здоровья. Ну, мы хотели как бы, чтобы это нейтральная структура была, которая могла была дать комментарий о его состоянии здоровья. Вот. Но в любом случае сообщать надо, потому что все равно они ведут определенный мониторинг, я понимаю, все равно они будут встречаться с представителями власти, и эти вопросы будут всплывать. Спадар Олег, гэты тыдзень адзначыўся некалькімі такімі яскравымі, але ў той жа час вельмі сумнымі падзеямі, звязанымі з тымі людзьмі, якія знаходзяцца за кратамі. Гэта тое, што, па-першае, 3 асобы трымаюць галадаванне, у тым ліку 2 асобы, гэта Ігар Лосік, Ігар Банцар, пра якога мы ўжо сёння размаўлялі, гэта сухое галадаванне, а таксама блогер Петрухін, які парэзаў сабе вены, а Ігар, мы ведаем, што спрабаваў гэта зрабіць у прысутнасці следчых і адваката. Вось што адбываецца зараз у беларускіх турмах, дзе зараз так шмат палітычных і зняволеных, вось як на іх ціснуць, чаму людзі вырашаюцца на такія адчайныя крокі, фактычна ставячы сябе на мяжу жыцця і смерці? Ну, я скажу, что, конечно, я против голодовок, чтобы заключенные устраивали, потому что нам нужны люди здоровые. Но это, как крайней мере, мы не можем ничего сделать. Но меня беспокоят больше сухие голодовки. Опять вернусь в 99 год, когда Виктора Гончара, председателя Центра избиркома, которого негласно, Лукашенко его по указу своему очистил, он объявил голодовку сухую. Но он держал 7 дней, на 7-й день его насильно привязали руки и его кормили. Поэтому меня что беспокоит? Те, кто держит голодовку сухую, их могут через некоторое время насильно применять к ним метод вывода из этой голодовки. И вот это меня беспокоит, потому что когда врачи сказали, что насильно нельзя вообще выводить, это должны специалисты, это должен расчет быть определенно, как это все делать. Вот. Ну и те же, кто держат и простую голодовку, через определенную воду пьют, употребляют, это тоже опасно для здоровья. Мы не знаем, в какой момент организм может сдаться. И поэтому, естественно, мы бьем тревогу, что в первую очередь это прокурор. Вот единственный, кто может, есть надзирающий прокурор по тюрьмам, он должен немедленно туда прибыть, взять объяснение, пояснение, и законом о прокуратуре он имеет право добиться изменения, улучшения условий наших политзаключенных. Особенно меня беспокоят те, кто сейчас попал за сопротивление, за насилие над сотрудниками милиции. Мы знаем, что для них вообще создается усиленный особый режим. Они ходят в наручниках, им какие-то полосы там рисуют, и не позволяют общаться с другими и осужденными. И, естественно, у них начинают не выдерживать нервы. И я думаю, что по нашей информации это не последние будут голодовки, учитывая, что пресс идет не только те, кто уже осуждены, но и те, кто в следственных изоляторах находится. Вот недавно по Грушевке задержали девушек, и на них оказывалось сильное давление, им сейчас дали по 20 суток ареста, и одна попала в больницу. Я знаю, что они тоже готовы по административным объявлять голодовки. То есть это становится такая защита, больше другой защиты у людей уже нету сегодня, как свое здоровье. Ну, ось акурат, спадар Олег, з 1 сакавіка уступілі ў сілу новыя змены ў адміністрацыйны кодекс. Як вы ўжо ўзгадалі, ўжо людзей судзяць па новым правілам. Там ужо і 20 сотняў арышту, па некаторым артыкулам прадугледжаны вялізныя штрафы. Наколькі трывожная вось гэтая тэндэнцыя у першыя вось гэтыя 2 тыдні пасля ўступлення ў сілу гэтага новага кодекса? Вы як праваабаронца, як можете гэта ацэніць? Мы уже сразу заметили опасность вот этих всех изменений. Почему? За последнюю неделю мы заметили, что пошли обыски по дворовым чатам. И даже официально они сказали, уже установили, что 1000 чатов имеют в виду. И они идут сейчас целенаправленно, взламывают аккаунты, допрашивают людей.
И сегодня такое ощущение, что МВД занято дворовыми чатами, то есть не борьбой с коррупцией, не борьбой с, я не знаю, с насильниками, там, убийцами реальными, а работают с нормальными интеллектуальными гражданами. То есть фактически идет борьба против всей страны. Ну, вы представляете, 1000 чатов, в каждом чате, пускай в среднем, я знаю, по 1000 человек, это фактически сейчас под административные вот эти, вот, о чем я сказал, по 20 суток будут давать, будут просто всех загонять. И тенденция такова, что сейчас уже прячут фамилии, как и раньше прятали сотрудники милиции, да, не дают огласки. Суды проходят, вот последние суды по Грушевке, вообще формально. Там вскрыли столько поддельной подписи, вскрыли там, время неточное, адреса не там, где забрали человека. Но никто не смотрит, и идет такое. Я еще раз говорю, что уже политзаключенных в стране будет усиливаться и усиливаться. Я просто обращаюсь к рядовым сотрудникам милиции прекратить все-таки выполнять вот эти незаконные указы. Все-таки ответственность будет ложиться в первую очередь на вас. Не на начальника РОВД, не на министра МВД, а первые, потому что подписи все ставите, вы же свидетелями суда ходите. Сапраўды так, ёсць таксама выпадкі такія, як, напрыклад, у Гародні, што адзін з следчых, які акурат вёў вось гэтыя палітычныя справы, разарваў кантракт, выйшаў з працы. Пракурор, так, мы ведаем, што такія выпадкі ёсць, іх, магчыма, не так шмат, але таксама з'явілася інфармацыя в інтэрнэце, што ўсё ж такі вось гэтае так званае бражэнне вось у сілавым блоку Лукашэнкі, ну, ідзе вельмі моцна, і адна з найбольш нелаяльных структураў да Александра Лукашэнкі, гэта менавіта следчы камітэт, дзе акурат у чацвер Лукашенко змяніў кіраўніка, якім стаў Дмітрый Гара. Вось, як вы можете пракаментаваць вось зараз тое, в якім стане знаходзіцца так званы гэты сілавы блок, што там адбываецца па вашай информации, вы як былы следчы таксама? Действительно, в Следственном комитете есть проблема, особенно это коснулось молодых следователей до 30 лет, их ломают. Я имею в виду, психологически ломать, чтобы они вели все дела. Многие отказываются, многие находят проблемы, причины. Кто-то поддается давлению через слезы, я скажу так, да. Естественно, я думаю, что еще месяц-два, и я думаю, что будут массовые рапорта следователю уходить, потому что вы представьте ситуацию, как бывший следователь, скажу. Когда я допрашиваю человека, совершивший убийство, там, изнасилование, да, ну, моя психика нормально воспринимает то, что это преступник, который совершил. И то мы доказываем еще его вину. Но когда к тебе приходят айтишники, повара, многодетные мамы, да, вот, в регионах, когда к тебе хлебороб приходит, там, столевар, и ты говоришь, что ты участвуешь в экстремистских делах, ну, у него пойдет проблема с головой у следователя, понимаете, или ему увольняться надо будет. Поэтому это именно Наскевича убрали, потому что он не смог остановить уход следователей с работы. И я вам скажу, что многие не обращаются к нам, правозащитникам, к общественности, они тихо уходят. И есть такие случаи по Минску, выплачивают компенсацию, да, их пугают, что молодые специалисты должны выплатить компенсацию за учебу, но они платят, но не хотят участвовать в противоправной деятельности своей. Ну, это такой добрый приклад, правда? Да. Спадар Олег, вось акурат на гэтым тыдні Александр Лукашенко заявіў, што сілавікам, што ваяваць давядзецца не на знешніх, не на вонкавых межах, а менавіта ўнутры краіны. Наколькі трывожная гэтая заява і чаго можна чакаць бліжэйшым часам, улічваючы, ну, такую ваяўнічую рыторыку Лукашэнкі апошнімі месяцамі, а тут яшчэ і звяртаючыся да войска, якое мусіць бараняць знешнія межы, кажа, што воевать доведется внутри Беларуси. Может, Лукашенко и будет воевать, но я уверен, что большинство солдат, офицеров вооруженных сил не будут применять оружие. Понимаете, это Беларусь, это мы не какая-то большая страна и раскиданы где-то солдаты, допустим, из других государств сюда приехали. Это белорусы с Бреста, с Гродно, с Пинска, с Бобруйска. И что, они будут ставить оружие против своего брата, соседа? Понимаете, и он может приказать, но я думаю, что в ситуации вооруженные силы на это не пойдут. Это могут только отдельно какие-то подразделения МВД участвовать в этом, и то до первой крови, понимаете. Просто еще не было первой крови со стороны силовиков.
Когда это все будет, я не думаю, что кто-то тут устроит резню такую. И никто не даст Беларуси такую резню, даже те же наши международные партнеры. Беларусь ходит ООН, и она учредителем является ООН. Так что здесь не все так просто. И я не вижу войны внутри Беларуси, я не вижу проблем. У нас нет ни гражданской войны, нету никакой. Большинство населения за перемены, за конституцию, за изменения. Причем Вот и мирным всё. шляхом, так? Увесь час Да, люди и- это подкресливают. И так и не только люди подкресливают. И мне пишут с Австралии, с Новой Зеландии, с Мексики даже писали люди, не белорусы. Говорили, а как у вас, объясните, протесты мирно проходят, вас там избивают, садят, и вы не применяете насилие, ничего. Я говорю, ну такой народ мы. Понимаете, толерантный народ, мирный. Гэтага будзем трымацца, тым не менш народ хоць і талерантны, але вельмі ўпарты, які дамагаецца таго, каб все ж таки дайсці да свабоду мірным шляхам. Дзякуй вялікі. Олег Волчак, праваабаронца, былы следчы, быў з намі на сувязі. Дзякуй вам вялікі. Спасибо. Дзякуй вялікі спадару Олегу за гэты каментар, а мы зноўку размаўляем з нашымі калегамі. Марыя Арцыбашева гэтым разам на сувязі. Марыя, вітаю, калі ласка, табе слова, што сёння адбываецца ў сталіцы? Добрый день, уважаемая студия. Того, что теперь можно набирать у Менску, у приватности, у Курасоўшчыне, так само зараз я катаюсь по центру города. На жаль, ніякой активности, никакой такой навідавоку я не могу про эту активность распавесці, потому что яе цяпер няма. Зараз ідуць размовы, гаворкі про тое, што хіба высоўвацца гэта будзе моцна небяспечна напярэдадні 25 сакавіка, напярэдадні Дня волі. Гэта проста пайсці ў пастку і быць затрыманымі. Цяпер вось я бачу, як катаюцца аўтобусы по городе з силовиками, так само ходят патрулі, патрулі по 3, по 6 чоловік. Яны абыходзяць двары, яны ходят уздоўж праспекту і назіраюць натуральна за тым, што адбываецца, каб нехта там не змог хіба нават на нейкую налепку наляпіць на слуп. Бо абыходзяць вельмі шмат двароў. Я назирала за некалькими такими компаниями, которые робили обход по дворах на каля станции метро Московская, на Усходе, на Якуба Колоса так само стоит Бобик с милициантами. Но вот неким таким чином выглядає вот ситуація у городі. Хоча такі бачу, періодично трапляються, які висять на древах, і хіба, може бути, були повешены за ночь, может быть, крыху раней. Ну, вот неяк так. Марыя, ці, можа быць, удалося з кімсьці паразмаўляць вось пра пратэсную актыўнасць? Прынамсі, пратэсныя настроі захоўваюцца ў Беларусі. Многія, напэўна, рыхтуюць сілы на 25 сакавіка. Аднак чаго чакаць менавіта 25 сакавіка альбо ў самыя бліжэйшыя выходныя? Ці ёсць адносна гэтага нейкая інфармацыя, нейкія меркаванні, якія ты пачула? Так, меркаванні, конечно, натуральна ёсць. На жаль, яны не суцяшальныя, тому што цяпер вялікая колькасць людзей кажа пра тое, што хіба запалохванне яны спрацавалі, тому што ну, цяпер, як мы ведаем, кожны дзень просто адбываецца нейкі новы, распачынаецца судовы працэс па крымінальнай справе за тое, што людзі не рабілі альбо прайшліся маршам просто па перакрытай дарозе, там загадзя перакрытай дарозе, і гэта натуральна палохае людзей. Вельмі шмат хто цяпер кажа, што гэта все бессэнсоўна і трэба мяняць нейкім чынам фармат змагання, фармат барацьбы, фармат пратэстаў. Але таксама існуюць іншыя меркаванні, гэта, напрыклад, абмеркаванне ў чаціках пра тое, што вось хутка 25 сакавіка і трэба нешта нейкім чынам упрыгожваць свае раёны, нейкім чынам трэба упрыгожваць вокны, дамы, вуліцы свае, таму што гэта ўсё ж такі свята, і яго немагчыма не адзначыць, бо гэта нашае ўласнае пратэснае, скажем так, свята, якое надае крышачку больш
моцы хіба там как для того, каб просто сабрацца разам, убачыць зноўку адзін аднаго і ўсё-таки поверыць, упэўніцца ў тым, што мы ўсё-таки не разгубіліся, не згубленыя, і што мы ўсё яшчэ разам, што мы падтрымліваем адзін аднаго, і што думкі ні ў кого не змяніліся, што ўсе хочуць пераменаў. Марыя, сапраўды так, дзякуй табе за гэты каментар. Дарэчы, пра планы на 25 сакавіка мы яшчэ паразмаўляем сёння ў нашым эфіры. Нашым госцем з Віталём будзе Франак Вечорка, дарадца Святланы Ціхановскай, з якім мы абмяркуем таксама ўсе гэтыя падзеі тыдня гэтага, паездкі Святланы Ціхановскай, але перадусім самае галоўнае пытанне, вось гэты планы на 25 сакавіка, што рабіць, як рабіць, куды рухацца, хто будзе каардынаваць. Дарэчы, вось з апошніх навінаў Сцепан Пуціла, гэта аўтар тэлеграм-каналу «Нехта», паведаміў пра тое, што цяпер не будзе каардынаваць пратэстаў так, як рабіў гэта улетку. Вось таму вельмі цікава, як будзе ісці гэтая камунікацыя. Вось пра гэта мы запытаем Франака Вечорку ужо неўзабаве ў нашым эфіры, таму абавязкова заставайцеся з намі, каментуйце, падпісвайцеся, ставце лайкі, каб нашу трансляцыю паглядзелі як мага больш людзей. Ну і, конечно, дзяліцеся нашай трансляцыяй у сацыяльных сетках. Гаспадарства цяпер перайдзем да тэмы культуры і крышку, канешне ж, палітыкі. Хор «Вольныя бараўляны» падрыхтаваў новы кліп на спеў малітвы магутны Божа, які прысвечаны пачатку Вялікага посту ды памяці ўсіх тых, хто быў закатаваны бязбожным лукашэнкаўскім рэжымам. Давайте паслухаем. Дякуем хору «Вольныя бараўляны» за такія кранальныя кліпы, за кранальныя беларускія гімны, якія яны увесь час робяць, падтрымоўваючы тых, хто змагаецца на духу, бо сапраўды культура, песня – гэта тое, што можа нам дапамагаць адчуваць нашу еднасць, дапамагаць заставацца разам і беларусамі. Як вы толькі лічыце? Я таксама думаю, што культура дапамагае быць чалавеку свабодным, хаця б унутры, і заставацца такім свабодным, нягледзячы на ўсю тую дыктатуру і той ціск і гвалт, які пануе ў Беларусі ўжо вельмі шмат месяцаў. Сапраўды так, але беларусы
пераканалі ўвесь свет, што мы вольныя духам, але транслюе вось гэты месседж на свет народная лідарка Святлана Ціхановская, якая вось на гэтым тыдні акурат скончыла адно са сваіх чарговых вялікіх міжнародных турнэ, наведала некалькі краінаў паўночнай Еўропы, таксама паўднёвай Еўропы, але пабывала таксама у Швейцарыі, у Жэневе, у самым сэрцы Ан, дзе з ёй паразмаўляла наша корэспандэнтка, і адмыслова для Белсата Светлана прокомментовала выники своей поездки. Самой главной целью этого визита это была встреча с разными делегациями, представителями ООН, Совета по правам человека, чтобы рассказать последнюю информацию, последние данные по Беларуси, рассказать о уровне насилия в стране, о том, что люди находятся под постоянными репрессиями, нет свободы слова, журналистов сажают, врачи сажают и не дают белорусам права выбора. И самый главный вопрос, который мы поставили перед ООН, это создание специального механизма для расследования всех пыток на территории Беларуси и создание органа по расследованию вот этого уровня насилия по Беларуси. И через неделю будет вынесена резолюция по Беларуси. И это очень хорошо, что Беларусь обсуждается на таком высоком уровне. И вот этот механизм, мы настаиваем на том, чтобы этот механизм обладал самым широким мандатом, чтобы на территорию Республики Беларусь пустили специальных докладчиков, открыли офис высокого комиссара, да, для расследования преступлений, и чтобы спецдокладчики могли воочию убедиться, поговорить с семьями политзаключенных, возможно, посетить тюрьмы, увидеть условия содержания заключенных. И мы разговаривали еще раз с представителями и говорили о необходимости поддержать данный механизм, а также оказать финансовую поддержку, чтобы этот механизм был не номинальным, а именно работал. Акрамя гэтага, зараз увага беларусаў вельмі прыцягнута да пытання грошаў Лукашэнкі. Магчыма, вы ведаеце, што акурат падчас вашага візіту выйшаў новы фільм вядомага блогера Нехты, і ўжо 2 мільёны чалавек паглядзелі гэты фільм, і вы таксама абмяркоўвалі у парламенце Швейцарыі пытання магчымых сродкаў Лукашэнкі. Мы задавалі вам гэтае пытанне перад сустрэчай. Ці ёсць нейкія вынікі, што яны паабяцалі вам? Значит, все мы понимаем, что у Лукашенко и его пособников есть активы, есть денежные средства, и поэтому мы запросили расследование для поиска и блокировки этих средств, чтобы ограничить доступ режима к финансам, потому что мы понимаем, что эти финансы все идут на насилие, на оружие, на репрессии. Нас уверили в том, что нам всячески помогут с этим вопросом. Зноў на хвілінку хацела вярнуцца ў Беларусь. Магчыма, вы чулі, што ў гэтыя дні Лукашенко і Терцель, яны казалі пра тое, што рыхтуюцца, маўляў, нейкія правакацыі да дня волі, знайшлі дзесьці тротыл, плацит. Калі Лукашенко сказаў, то значыць трэба знайсці і знайшлі. Што вы думаеце наконт гэтых заяваў, навошта гэта робіцца, хаця робіцца не ўпершыню? Ну, это делается для того, чтобы запугать людей. Это обычная практика режима. Но я говорила всегда, что я верю в мирные протесты. Я верю, что самый гуманный способ решить политический, гуманитарный кризис в Беларуси – это диалог. Диалог с белорусским обществом. Поэтому я настаиваю на этом самовидении и хотела бы, чтобы и со стороны режима они всячески избегали всякого рода провокаций. Дякую вялікі. Яшчэ ёсць інфармацыя аб тым, што шмат якіх журналістаў, у тым ліку незалежнага блогера Матольку, аб'явілі ў вышук. Як вы, ці сочыце вы за гэтымі падзеямі, што думаеце на гэтай конце? Рэпрэсіі працягваюцца?
Ну, меня саму объявили в розыск, и вот я читала, да, что мы только объявили в розыск. Но на самом деле это, опять же, мы возвращаемся к тому, что это метод запугивания людей. Понятно, что нет вины людей, которых ищут, да, для привлечения к негуманному, скажем так, суду. Но все равно мы продолжаем делать свою работу. Мы продолжаем настаивать на организации переговоров режима и белорусского общества. Это, еще раз, самый цивилизованный выход из сложившейся ситуации в Беларуси. Швейцария – гэта апошняя краіна падчас гэтага доўгага візіту. Вы былі ў Партугаліі, таксама ў Фінляндыі. Што я заўважыла, калі мы былі з вамі ў гэтыя дні, што былі таксама моманты на такія больш прыватныя сустрэчы ці больш, скажем так, душэўныя сустрэчы з мясцовымі беларусамі. Асабліва ўчора ў Верні было, ну, усе бачылі, весь інтэрнэт ужо бачыў, што вы знаходзіце час паразмаўляць са звычайнымі беларускамі. Як вы ўспрымаеце гэтыя моманты, што яны азначаюць для вас? На самом деле мне всегда очень радостно встречаться с белорусскими диаспорами в разных странах, потому что я физически ощущаю ту поддержку, которую мне выказывают белорусы, и белорусы понимают, что я здесь представляю, ну, как бы большинство белорусского народа, и через меня они как бы общаются с людьми в стране, и меня это очень воодушевляет. Я всегда рада пообщаться. Мы в Женеве встречались с белорусской диаспорой. Вчера было несколько человек, и вот у меня было всего лишь минут 40 свободных, и я провела это время с ними, и это меня очень воодушевляет. Яшчэ одной важной сустрэчай, такой таксама больш асабістай, была сустрэча са сваякамі Наталі Херш, якая зараз палітзняволеная ў Беларусі, і аб'явіла галадоўку яшчэ адну. Якія нам удалося размаўляць з партнерам пасля сустрэчы. Ён, конечно, гэтыя 6 месяцаў для іх былі вельмі складаныя. Як вы можете ацаніць гэтую сустрэчу? Это была очень чувственная встреча, потому что я очень хорошо их понимаю. У самой муж уже 9 месяцев сидит, и, конечно, нам хочется, чтобы все быстрее вышли на свободу. И поэтому мы на каждой встрече с любыми представителями Швейцарии говорили об этом случае. Они знают о Наталье, и мы призываем дипломатов, которые находятся на территории Беларуси, следить за этим и участвовать в процессах, и всячески оказывать содействие по освобождению не только Натальи, но и всех политзаключенных. Дякую, Святлана. Это была Святлана Тихановская, адмысловае інтэрв'ю для Белсату у Женеве. І вось акурат падсумавання і в працяг, так, менавіта гэтыя паездкі міжнароднага турне, чарговага міжнароднага турне Святланы Тихановскай. Мы паразмаўляем з Франакам Вечоркам, Святлана Тихановскай, міжнародным дарадцам па міжнародных справах. Прывітанне, добрый дзень, Франак. Добрый дзень, добрый дзень. Франак, ну вось, калі можна ў некалькіх пунктах яшчэ раз падсумаваць галоўныя вынікі візітаў. Гэта былі, нагадаем, што і краіны Паўночнай Европы, а таксама Паўднёвай Европы, ну і адмысловая кропка, гэта Ан, гэта Женева. Вось, калі можна так проста вот па пунктах падвесці галоўныя вынікі. Самае важнае гэта два трэкі, два накірункі, па якіх мы працавалі ў гэтых трох краінах. З аднаго боку, гэта стварэнне адмысловага механізма па фіксаванні парушэнняў правоў чалавека ў Беларусі. Менавіта ў гэтыя дні разглядаюць рэзалюцыю ў Радзе правоў чалавека. А другі трэк — гэта арганізацыя перамоваў па выхаду Беларусі з крызісу. Усе разумеюць і ўсе гатовыя дапамагчы ў стварэнні адмысловай перамоўнай групы, а таксама каналаў камунікацыі, куды б маглі быць далучаныя як прадстаўнікі рэжыму, так і прадстаўнікі каардынацыйнай рады. І медыятарам у гэтым працэсе маглі быць альбо АБСЕ, альбо асобныя ўрады асобных краінаў. І тут ужо сваё жаданне ў медыяцыі, ва ўдзеле ў медыяцыі выказалі Аўстрыя, выказалі Фінляндыя, выказалі Швейцарыя. Самае важнае цяпер гэта, магчыма, і самае складанае, гэта змусіць рэжым да дыялогу. А ёсць нейкія кантакты, вось каналы камунікацыі менавіта з рэжымам, і вось на твой погляд, хто з гэтых медыятараў мог бы быць найбольш удалым?
У нас ёсць некалькі трэкаў, па якіх мы камунікуем з людзьмі, якія альбо знаходзяцца ў рэжыме, альбо выйшлі з рэжыму. Вельмі шмат тых, кого мы называем defectors па-ангельску, перабежчыкі, пераходчыкі. Это тыя, хто сышлі з улады, з розных структураў падчас падзеяў ад жніўня да кастрычніка 2020 года. Некаторыя з іх застаюцца ў Беларусі, некаторыя з іх з'ехалі ў розныя краіны Еўропы, і яны дапамагаюць трымаць сувязь з тымі, хто застаўся ў рэжыме. Акрамя таго, у нас ёсць своеасаблівы праект, які мы называем «Дыялог». Гэта імейл, куды людзі, якія застаюцца ў рэжыме, дасылаюць свае лісты, нейкую інфармацыю, контент, думкі пра тое, як трэба працаваць з чыноўнікамі і сілавікамі. Ну і ўрэшце рэшт у нас ёсць міжнародныя пляцоўкі, якіх мала. У асноўным гэта сустрэчы, канферэнцыі, якія арганізоўвае парламенцкая асамблея АБСЕ, але мы хочам стварыць таксама падобныя групы перамоўныя і пры дапамозе іншых міжнародных арганізацыяў. Ну і на базе такіх пляцовак адбываюцца кансультацыі. Апошняя з іх была паміж Святланай Ціхановскай і Андрэем Савіных, прадстаўніком рэжыму ў АБСЕ. Франак, вельмі трывожныя навіны ад палітычных вязняў на гэтым тыдні. Некаторыя з іх, як Ігор Лосік, альбо як Ігор Банцар, альбо абвесцілі, альбо працягваюць ужо сухую галадоўку. Іхныя жыцці фактычна мяжуюць на мяжы са смерцю. Якая канкрэтная ваша пазіцыя вось па гэтым выпадкам і што вы канкрэтна можаце зрабіць у дадзенай сітуацыі? Гэта крокі адчаю, тое, што прымушае палітвязняў кідацца ў крайнасці, гэта вельмі трывожны званочак. Гэта значыць, што і жахлівыя ўмовы ўтрымання, гэта значыць пастаянны псіхалагічны ціск на іх. Мы першае, што павінны зрабіць, дабіцца іхняга вызвалення і рэабілітацыі. Якім чынам гэта рабіць? Тым жа самым спосабам, унутраны і знешні ціск. Мы ўжо камунікавалі пра лёс Банцара і Лосіка з прадстаўнікамі Вярхоўнага камісара па правах чалавека. Вельмі важна, і мы спадзяемся, у бліжэйшыя тыдні офіс Вярхоўнага камісара паспрабуе зробіць яшчэ адну спробу адправіць спецдакладчыка ў Беларусь. Памятаем, што спецдакладчыца ААН па Беларусі Анаіс Марын ужо доўгі час не можа ўехаць у Беларусь. Мы таксама кантактавалі з прадстаўнікамі Еўразвязу, каб прадстаўнікі дыпламатычных місіяў у Менску паспрабавалі наведаць палітвязняў і тых, хто галадае, і не толькі, каб паглядзець, у якіх умовах яны ўтрымліваюцца. І, безумоўна, мы звяртаемся да кіраўніцтваў калоніяў і турмаў, і СІЗО, дзе знаходзяцца палітвязні, каб усе іхнія патрабаванні былі задаволеныя. Таму што ніякае жыццё ніводнага з гэтых людзей не вартае асабістых амбіцыяў Лукашэнкі. Франак, вось ты казаў пра тое, што варта павялічваць гэты ціск, знешні, унутраны. І акурат прэм'ер-міністры краінаў Балтыі заявілі пра неабходнасць падтрымаць беларускі народ не толькі на словах, але і на справе. Якая канкрэтна гэта можа быць справа і калі ўрэшце чакаць трэцяга пакету санкцый, які рэжым бы моцна адчуў на сабе? Ужо 3 пакеты санкцыяў прынятыя, мы чакаем 4-го пакету. Так. Балтыйскія краіны прынялі рашэнне дзейнічаць аўтаномна і накладаць санкцыі ў індывідуальным парадку, не чакаючы Бруселя і тым самым задаваць нейкую дынаміку. Зараз ёсць своеасаблівая кааліцыя Літва, Латвія, Эстонія, Польшча, і вельмі часта да іх далучаецца таксама Румынія. Яны уводзяць і фінансавыя санкцыі, візавыя абмежаванні. Насамрэч, спіс тых, каму забаронены ўезд на тэрыторыю гэтых краінаў нашмат больш шырокі. Многія прадстаўнікі рэжыму, у тым ліку суддзі і пракуроры, спрабуючы ўехаць альбо уляцець на тэрыторыю краіны, будуць спыненыя ў аэропартах. Ну, прынамсі, нам так паведамляецца, у тым ліку чальцы іх сямей. Акрамя гэтага, краіны выпрацоўваюць асобныя праграмы падтрымкі беларускай грамадзянскай супольнасці, у першую чаргу сродкам масавай інфармацыі, журналісты якіх пад ударам. Вельмі важна дапамагчы і з апаратурай, вельмі важна дапамагчы і з дыстрыбуцыяй, і з рэклямай. Нават камерцыйныя медыі, незалежныя, якія працуюць у Беларусі, такія як Тутбай, яны зараз пад ударам, і яны, напрыклад, не могуць атрымліваць
сродкі да існавання і як гэта было ў нармальны перыяд праз рэкламу. І таму дапамогі цяпер патрабуюць усе. Мы таксама бачым атаку на праваабарончы цэнтр «Вясна» і ўсіх рэгіянальных праваабаронцаў. Вельмі важна, каб яны працягвалі сваю працу. Вельмі важна абараніць і тых людзей, якія пад ударам, але і таксама знайсці рэсурс, каб аплачваць штрафы, дапамагаць сем'ям палітвязняў. І гэта тое, што робяць у першую чаргу нашыя суседзі, балтыйскія краіны і Польшча. Франак, 8 сакавіка быў прэзентаваны фільм камандай «Нехта» «Лукашенко. Золотое дно». Думаю, што таксама глядзеў гэты фільм. Ці нешта новае для штабу Ціхановскай тут было заяўлена, штосьці адмысловае вы для сябе адзначылі, і як можна адрэагаваць на апраўданні з боку Лукашэнкі пра тое, што гэты фільм не варты увагі і што, маўляў, там няма ні слова праўды, і ўсе палацы, ўсе рэзідэнцыі, гэта ўсё дзяржаўная маёмасць. І так гэта насамрэч. Гэты фільм быў вялікім ударам па Лукашэнку. Яго паглядзелі нават тыя, хто звычайна галасавалі за яго. Міф вось гэта добранькага дзядзячкі, які ніколі не крадзе і думае пра народ, развенчаны. Ён быў развенчаны і ў жніўні. Ён зусім не добранькі, а крывавы і пасылае сваіх байцоў на забойствы. А з другога боку аказалася, што яшчэ гэты дзядзячка і крадзе ў свайго народа, і крадзе па-буйному. Вось гэтыя рэзідэнцыі, гэтая маёмасць, якая была паказаная ў фільме, яна нібыта і раней была вядомая у некаторых грамадскіх супольнасцях, там групах, у інтэрнэце віравала, але ніхто дагэтуль не сабраў гэта ў адзін фільм. Таму першае, гэты фільм ужо мае эфект. Гэты фільм найперш працуе з тымі, каго мы называем такой шэрай групай, тыя, хто не займаюць яснай пазіцыі там за перамены ці за Лукашэнку. І я думаю, што Нехту і ягонай камандзе трэба працягваць рабіць кіно, бо мы бачым, што вот такі прадукт, які расказвае праўду пра рэжым, ён вельмі дапамагае у тым ліку мабілізаваць людзей на пратэсты і супраціў. Ну і мы бачым, што за 5 дзён паглядзелі больш за 5 мільёнаў гэты фільм. Тым часам каманда «Нехта» кажа пра тое, што праз некалькі тыдняў выйдзе новае расследаванне. Будзем чакаць. Тым часам беларусаў вельмі цікавіць пытанне 25 сакавіка. І вось акурат ператранслюю, перадам табе вось тыя пытанні, якія нам задаюць нашыя гледачы, якія перадаюць нашым корэспандэнтам. Усіх вельмі хвалюе гэтая дата. Все мы разумеем, што гэта пэўная гадзіна Х, ну такі дзень Х на дзень абуджэння беларусаў. Вось якія вашыя планы, якія планы офісу Святланы Ціхановскай, што вы будзеце казаць людзям, што людзям рабіць, ці калі будзе абнародаваны нейкі план, тым больш, што сёння стала вядома пра тое, што Сцепан Пуціла, ён жа Нехта, заявіў пра тое, што не будзе каардынаваць дзеянні, пратэсныя дзеянні гэтай вясною. Вось як гэта будзе працаваць цяпер? Я ведаю, што розныя палітычныя групы рыхтуюць выступы, вулічныя выступы, крэатыўныя акцыі пратэсту, акцыі па ўсёй Беларусі ў розных фарматах. Я ведаю, што ўжо па ўсёй краіне разлепленыя налепкі, распаўсюджаныя ўлёткі. 25 сакавіка будзе пачаткам палітычнай вясны. Апошнія 3 месяцы уладам удалося перахапіць ініцыятыву, забіць дручкамі вось гэтую палітычную актыўнасць, пасадзіць у турмы самых смелых, але ім не ўдалося напалохаць народ. І я думаю, што 25 гэта не момант Х, але гэта дзень пачатку вясны. За 25-м будзе шмат іншых дзён і акцыяў і выступаў, якія ўрэшце рэшт прывядуць да пераменаў. Таксама міжнародная супольнасць і беларускія дыяспары рыхтуюць акцыі салідарнасці па ўсім свеце ў падтрымку Беларусі. Я ведаю, што і ўрады, з якімі сустракалася Ціхановская, выступяць з заявамі, з падтрымкаю. Магчыма, на сесіі, на сустрэчы міністраў замежных справаў у Брусэлі, якая якраз адбудзецца за пару дзён до 25-го, менавіта і дзень 25-го будзе абмяркоўвацца. 25-го мы чакаем
мы чакаем вяртання вуліцы, але вось які гэта будзе фармат, ці гэта будуць разрозненыя акцыі, ці вялікі цэнтральны марш, я сказаць не магу. Я думаю, што гэта найперш будуць вырашаць тыя, хто ў Беларусі, і таксама трэба зрабіць так, каб не было ахвяраў, каб запабегчы гвалту і каб абараніць удзельнікаў. Франак, на гэтым тыдні таксама разварочвалася дыпламатычная вайна паміж Менскам і Варшавай. Абедзве краіны высылалі са сваіх краінаў дыпламатаў. У тым ліку генеральны консул у Беластоку пакінуў Беларусь, і адказам таксама стала высылка дыпламатаў з Беларусі. Як вы разглядаеце вось гэты дыпламатычны скандал? Ці можа ён нейкім чынам паўплываць на далейшыя крокі, у тым ліку вашыя крокі штаба Ціханаўскай, і ці можа ён закрануць таксама іншыя бакі, напрыклад, Літву, там, дзе, уласна, і знаходзіцца штаб Святланы Ціханаўскай? Мне цяжка каментаваць, што ў Лукашэнкі ў галаве. Я могу сказаць, што ён псіхуе, ён нервуецца, ён робіць абсалютна нелягічныя, нерацыянальныя ўчынкі. Ён спрабуе дэманстраваць, можа быць, смеласць, а насамрэч дэманструе сваю дурасць. Тое, што ён сварыцца і з суседзямі, тое, што ён сварыцца і з Еўропай, і са Штатамі, проста паскарае ягоны канец. Гэта не першы раз, калі адносіны паміж лукашэнкаўскім рэжымам і Варшавай псуюцца. Я думаю, што таксама гэта павінна быць своеасаблівым ацверазеннем для ўсіх еўрапейскіх народаў, якія спадзяваліся, што дыктатара можна перавыхаваць. Дыктатара нельга перавыхаваць. Ва ўсіх інтарэсах, каб гэты дыктатар сышоў і каб новыя выбары адбыліся хутчэй. Вельмі спадзяемся, што гэтая эскаляцыя дыпламатычнага канфлікту не прывядзе да высылкі іншых еўрапейскіх дыпламатаў, якія працягваюць заставацца ў Беларусі, падымаць тэму палітвязняў і робяць вельмі важную справу і збіраюць у тым ліку інфармацыю пра дзеянні, пра тое, што адбываецца ўнутры краіны, таму што ў Еўропе насамрэч зараз ведаюць вельмі мала пра тое, што насамрэч адбываецца ў Беларусі, і тое, што робіць Ціханаўская з замежнымі паездкамі, распавядае пра Беларусь. Гэта дапамагае еўрапейцам адчуць боль беларусаў, але і зразумець лепш, як беларусам можна дапамагчы. Франак, вось у сваім тэлеграм-канале ты напісаў: ігнаруйце Лукашэнку і не бойцеся. Сапраўды страх гэта тое, што захоўвае Лукашэнку пры ўладзе? Страх і тэрор, які ён развёў. Паглядзіце ў Вікіпедыі, што такое тэрарызм. Задача тэрарызму ўсяліць страх у людзей, у грамадства, каб яны нічога не рабілі, альбо баяліся, альбо проста пераставалі думаць пра нешта. Вось гэтыя тэрміны, паказальныя суды, расправы, бронетэхніка мае на мэце ўсіх нас напалохаць, каб нам было прасцей сядзець дома, у Фейсбуку, але можа быць, рукі апусціць і прыняць паразу. Дык вось нельга яму даць гэтага адчування. Мы большасць, мы пераможам, і ніякі ягоны тэрор, ніякія запалохванні, ніякія выракі не павінны нас спыніць ад нашай мэты. Мы ўжо прайшлі тую лінію, і назад дарогі няма. Далей трэба проста давесці пачатую справу да канца. А Лукашэнка зараз спрабуе сударгавата вярнуць сабе легітымнасць, хоча, каб яго абмяркоўвалі. І таму ён ідзе на лыжню, таму ён выстаўляе Шпіца на першы план. Яму трэба, каб яго абмяркоўвалі. Калі яго не будзе на першых палосах газет, калі яго не будзе ў тэлеэкране, то ён знікне нашмат хутчэй. Я не кажу, што ён знікне сам па сабе, але давайте проста яго не ўзмацняць сваёй увагай. Ён мінулае, мы будучыня. Зараз не барацьба паміж усходам і захадам, там, лібераламі і кансерватарамі. Зараз барацьба паміж мінулым і будучыняй. Так вось давайте за гэтую будучыню змагацца і пакінем Лукашэнку ў мінулым. Дарэчы, многія у нас гледачы просяць таксама на Белсаце не паказваць Александра Лукашэнку ў нашых эфірах. Ну, а калі не паказваць зло, крывадушнасць, калі не паказваць вось увесь той жах, які адбываецца толькі дзеля таго, каб адзін чалавек застаўся пры ўладзе, то як не паказваць гэтага самага чалавека. Дзякуй вялікі. Франак Вячорка быў з намі на відэасувязі, дарадца Святланы Ціханаўскай у замежнай палітыцы. Дзякуй вялікі за
гэты каментар. Дзякуй, Франак. А мы працягваем наш эфір, і наперадзе наступны сюжэт пра двух братоў, жыццё якіх змянілася, як бы можна падзяліць на две паловы, да і пасля. Да, гэта да арышту, і, канешне, там была і знаёмая сітуацыя для ўсіх беларусаў, калі было прагненне свабоды, калі быў рыцарскі клуб і гістарычная рэканструкцыя, і паляванне, аднак усё змянілася пасля арышту. Алексей і Кім Самусенкі знаходзяцца за кратамі, а на волі іх чакаюць сябры і бацькі. Наш наступны матэрыял пра гэтых мужных хлапцоў у вашай увазе. Пачалося ўсё з таго, што пазванілі ў дзвер. Я пайшла адкрываць дзверы, і прыйшла міліцыя. Вось, скажем так, можа, я не так ветліва іх сустрэла, не так радушна, як бы ім хацелось бы гэтага, але зайшлі яны ў нас у хату брутальна. І Андрэя на падлогу паклалі, плячо яму вывернулі, і мне там рот зажималі, хвастымі стралялі ў Тагіра, таму што яны ж не ведалі, як Тагір на іх адрэагуе. Так, Тагірка. Потым, калі яны даведаліся, што Кім жыве не ў нас, яны прыйшлі з обшукам. І калі яны даведаліся, што Кім жыве не ў нас, то у нас працягнулі в обшук, а яны пайшлі да Кіма з обшукам. Там я ведаю, што да Кіма прымянілі сілу, ён быў збіты, хаця ён не аказваў супраціў. Кіма забралі 3-го, а 5-го прыйшлі з обшукам да Лёшы. Я была ўпэўнена, што можа сотні на 15, не болей, таму што нема падстав, зусім няма падставы. Але вось ножка закруцілася. Тое, на чым трымаецца ўсё наша жыццё, гэта лісты ад сыноў. Сыны ў нас як былі героямі, так яны і асталіся. То бок яны не толькі не жаляцца, але і пробуюць нас падтрымаць. Яны пішуць, што ўсё добра, што яны адчуваюць за сабой праўду, што яны нічога не баяцца, там ніякага прысуду, таму што яны ведаюць, што яны нічога не рабілі. Гэта лист от Лёши. По делу у меня никакого движения. В январе следователь говорил, что ему поставили задачу до конца февраля дело закрыть. Но по ходу планы у них изменились. Я до сей поры не знаю, в чем именно меня обвиняют. В постановлении об обвинении нет никакой конкретики. Мне удивительно, откуда взяться конкретики, если я ничего такого не совершал. Мне уже даже интересно, на основании каких доказательств, в скобочках, я буду признан виновным на предстоящем судилище. Я знаю, что ребята точно ни в чем не виноваты. Им, они как-то так даже стали просто жертвами, к сожалению, того, что сейчас происходит в нашей стране, когда за твои взгляды, когда за твою позицию ты можешь действительно очень сильно пострадать. Я не верю в то, что они в чем-то виноваты, потому что знаю этих людей, то, как они всегда шли к семьям. То есть очень все последнее время у ребят же получается, жены, дети. И мы пересекались, вот именно я приходила с ребенком там на какие-то встречи, ребята были всегда семьями, и люди, которые там вечером бегут домой для того, чтобы уложить ребенка спать, там, покупать и, в принципе, почитать книжку, разве они могут сделать что-то плохое? Насколько я знаю их обоих, обвинения, скорее всего, надуманы. И доказательств, это просто за уши тянуть придется, чтобы что-то как-то, как и многие дела нынче, по которыми тоже просто за уши натянуты. Моя беда в том, что я не могу в нашем государстве, не могу защитить ни дом, ничего. То есть это так сильно напрягает и так сильно убивает психику, что, не знаю. Нет, мы будем жить и дальше. И я думаю, что этот театр абсурда кончится. І мы ў гэтым перакананыя. Трэба яшчэ крыху пацярпець і дапрацаваць, каб гэты тэатр абсурду скончыўся. Тым часам яшчэ адна гісторыя для вас, гісторыя нашай глядачкі. Магчыма, шмат хто з Віцебску ведае гэтую жанчыну, пенсіянерку Валентину Крыштопенко,
Ей заблокавалі яе пенсійную картку і арыштавалі рахунак. Гэта все здарылася акурат напярэдадні жаночага свята 8 сакавіка. Вось такі падарунак ад улады. А ўся прычына ў тым, што пенсіянерка проста не заплаціла штрафы своечасова па артыкуле 2334. Штрафаў гэтых ужо накапілася багата, ажно 70 базовых велічыняў, і цяпер жанчына не ведае, як далей жыць. Давайте паслухаем ейны аповед. У меня 3 штрафа. 7 базовых, 25 и 40 базовых. Первый штраф мы оплатили. Но у меня есть теперь долги людям за первый штраф. У меня практически нет тех денег, чтобы заплатить 25 базовых. Это 600, по-моему, 30 рублей. Мы попросили рассрочку. Нам в ней отказали. Вчера я пришла, чтобы снять свои деньги в банк, а их нету. То есть несколько часов назад они были, и их нету. На меня заводится дело об взыскании. Вот нашей подружке то же самое. У нее 2 детей, а у нее арестовали всю пенсию. То есть они снимают не 30%, не 50% и даже не 70%. А все 100. То есть тебе ни копейки. Я подумала, вот пойду сейчас куплю мелдоний, потому что у меня сердце стало пошаливать. А я его купить теперь не могу. У меня первая группа инвалидности. Я получаю 400 или 60. Я точно не могу сказать вот в последний месяц, потому что они у меня сняли. И то, что оставалось на карточке с предыдущего месяца. Где-то 460. Они мне сделали подарок на 8 марта, забрали у меня пенсию. В прошлый раз они сделали подарок для моей дочери и для меня. Это пришли на день рождения с утра, очень рано, и забрали наши телефоны. Они любят делать такие подарки. Для меня лично за эти годы практически ничего не сделали. Сколько я уже бьюсь за дороги. Ходить даже не то что мне, даже вот бабушкам, которые идут с палочкой, мне так их жалко, потому что им-то надо в магазин сходить. Мне-то еще могут принести. Мы будем жаловаться на судью. По последнему делу он написал, что это массовое мероприятие, а я вообще никуда не ходила. Я вот возле дома сфотографировалась с плакатом, да, возле церкви. Библейская цитата, возле церкви. Что криминального? Да, были там слова, которые их лично задели, о том, что власть воюет с собственным народом. Так это же правда. Гэта сапраўды так, і гэтыя словы чапляюць. Служка ўлады, тым часам хочам вам распавесці сёння яшчэ адну гісторыю неверагоднай жанчыны, вельмі яскравай гамельчанкі, мастачкі, фрылансеркі, якая хіба што вядомая на весь горад сваім іменем. Вельмі цікавымі, яскравымі плакатамі, якія яна заўсёды рыхтавала на гомельскія шэсці, на гомельскія пратэсты. Але цікава, што ў спадарыні Алены ёсць свой план барацьбы з тым, калі цябе затрымоўваць. Так што вось некалькі лайфхакаў пра тое, як цябе, каб вас адпусцілі з пастарунку без складання пратаколу ад гомельскай мастачкі ўжо зараз у нашым эфіры. Я художник, сама по себе работаю, сама по себе живу с ребенком. До выборов я не могу сказать, что я была активисткой, но я активистка, опять же, сама по себе, в том смысле, что всегда, когда происходили какие-то события, неважно где, в школе, в каких-то администрациях, в каких-то учреждениях, то есть я добивалась какой-то правды, не соглашалась. То есть я не позволяла
пренебрежительно относиться к себе. Я впервые на акциях увидела ОМОН. Я впервые услышала слово «автозак». Я впервые услышала слово «тихари». Я вообще не знала о существовании вот всех вот этих странных вещей для меня. И поэтому я там что-то снимала, я, как, наверное, как ребенок вот с такими глазами смотрела на это все. Это было и жутко, какое-то, знаете, такое странное, тревожное любопытство, скажем так, у меня было, наверное. И я не могу сказать, что я боялась. Нет, ну, я в принципе не из трусливых. Но и я не могла просто даже предположить, что люди могут делать такое с людьми. Вот этот первый плакат, с которым я выходила, это «Давайте вместе Беларусь». Меня тогда, за несколько дней до этого, я увидела в Инстаграме, Денис Дудинский придумал такой слоган «Иди и Беларусь», то есть как новый глагол. И вот это, пожалуй, мой самый любимый слоган. До сих пор он действительно отражает суть всего происходящего. Вот. И, возможно, мне захотелось это как-то, чтобы другие тоже это увидели. Когда я посмотрела на все, я не могла поверить вот в такую тьму. И сейчас я понимаю, что никто не должен оставаться в стороне, чтобы такого не повторялось. Мы созваниваемся с друзьями, художниками, все с одним вопросом: ты как? Ты можешь работать? Я тоже не могу. Вот я действительно эти полгода я не могла заниматься тем, чем я раньше занималась, например. А за вот эти полгода я вот так, чтобы рисовала это, я рисовала только вот эти плакаты. Вот это вылилось из меня. Все, остальное я не могла. Я садилась неоднократно, но продолжать то, что я делала, нет. Я стала пересматривать архивы, фотографии мамины вышивки, которые она делала себе и отцу, как думали о том, как умели люди выражать свою любовь, да, друг к другу, вот это ручные работы. То есть какой-то захотелось, я, к сожалению, не могу говорить на белорусском, захотелось изучать белорусский и понимать. И есть идеи совсем другие, но как раз то, чего я не ожидала, это касается белорусской культуры, я, возможно, что-то заставлю себя. Но единственное, я, опять же, заставила себя в октябре в Инстаграме написать пост, вот из-за того, что я ничего не могу делать, и мне казалось, что если я приглашу к себе каких-то людей со мной порисовать, вот эта ответственность перед другими, она заставит меня как-то немного хотя бы сдвинуться с места, потому что, вот просто ступор такой, знаете, онемение внутреннее, думаешь только о тех, кто сидит сейчас, в частности, письма, и не знаю, что дальше делать. И вот, да, у меня было несколько встреч, вот здесь лежат работы девочек-учениц, и вот это то, что меня немножечко мобилизовало. И сейчас думаю, что, возможно, как-то сдвину с места. Но это не только у меня. Вот несколько человек, кто мне звонил, что ты работаешь, я не могу работать. И вот никто не может. Потому что те работы, которые создавались, я так думаю, которые создавались вот прям во время акции, слова, плакаты в основном, вот это все, это такая острая реакция, быстрая реакция на это. Но я думаю, что должно пройти немного время, и, возможно, появится что-то интересное, глубокое по поводу вот этих наших событий у художников. Я не о себе только, я не знаю, что у меня будет, но мне кажется, непременно что-то родится такое не сиюминутное, вот прям, а такое, что может и остаться на долгие годы потом, как знак этого времени. Ну что ж, Масленица прыйшла і сышла, а Лукашенко пакуль што застаецца ва ўладзе, аднак адважныя мінчукі вырашылі наблізіць момант сыходу дыктатара ўсё бліжэй і спалілі вусатае пудзіла. Глядзім разам.
Шановне господарство, мы маем информацию з Уручча, что там падчас святкавання Масленицы адбыліся затрыманні. Будем сачыць за развіццём падзеяў. Ну, а уже зараз з намі на сувязі вядомы філосаф і метадолог Владимир Мацкевич. Спадар Владимир, добрый дзень. Добрый день. Колькі пудзілаў Лукашэнкі трэба спаліць, каб все ж таки кіраўнік Беларусі сышоў у адстаўку? Ну, калі б мы жылі у паганскія часы і трымаліся б магічных светапоглядаў магічнага, то, напэўна, дастаткова было б, каб адзін шаман волхв там друвіс нейкі спаліў бы адно пудзіла і было б дастаткова. Але мы жывем у 21 стагоддзі, таму колькі не палі пудзілаў, колькі не рабі магічных абрядаў, нічога не зменіцца. Аднак чарговы, можна сказаць, гвоздь у труну Лукашэнкі зрабіў фільм «Залатое дно Лукашенко», які выпусціла каманда «Нехта». Напэўна, спадар Владимир, вы таксама нешта для сябе пачерпнулі з гэтага фільма, аднак тут цікава іншая рэакцыя самога Лукашенка, які, ну, канешне ж, усё адмаўляе і кажа, што ўсе гэтыя палацы належаць дзяржаве. Як вы лічыце, наколькі моцна ударыў па Лукашэнкі гэтая стужка, улічваючы, што яшчэ перад ейным выхадам ён ужо пра яе казаў? Ну, так, самае галоўнае у гэтым фільме Сцепана Пуцілы – гэта колькасць праглядаў. Бо сам фільм, скажем так, нічога новага для дасведчаных людзей не паведаміў. І ён разлічаны на аўдыторыю, так бы мовіць, балота, аўдыторыю, якая не вызначылася адносна таго, што адбываецца ў краіне ў рэжыме. І вельмі добра, што 5 мільёнаў, здаецца, праглядаў было. Гэта выбух, сапраўдны выбух. І як бы то ні было, вось сучасныя сродкі уплыву у інфармацыйнай вайне нам трэба выкарыстоўваць як мага шырэй. Мне здаецца заўсёды, што мы пакуль недастаткова мабілізаваныя на гэту інфармацыйную вайну. І тое, што Лукашенко захваляваўся нават напярэдадні выхаду фільма, гэта неспроста. Так што проста вось тактика і стратэгія інфармацыйнай вайны – гэта амаль галоўнае, што павінна нас сёння напружваць, і што мы павінны распрацаваць. В гэтым сэнсе я незадаволенасць сваю палітыкай, медыйнай палітыкай сродкаў масавай інфармацыі выказваў. Вельмі цяжка, напэўна, зладзіць адзіную нейкую стратэгію і тактыку для тэлеграм-ресурсаў, там вось гэтых новых медыя, якія ператварыліся сацыяльныя сеткі. Але калі б рэдакцыі самых буйных сродкаў масавай інфармацыі ўсё ж такі выпрацавалі нейкае агульнае стаўленне, гэта было б вельмі добра. Бо ўсё ж такі сродкі масавай інфармацыі адрозніваюцца ад імправізаваных сродкаў соцсетак тым, што ёсць пэўныя прынцыпы, правілы падачы дакладнай інфармацыі. Дакладнай, а не абы-якой. А вось сеткамі і з гэтымі новымі медыямі там недасведчанаму, так скажем, не медыяпісьменнаму гледачу ці спажыўцу вельмі цяжка адрозніць фейкі, там несапраўдную інфармацыю ад сапраўднай і так далей. Сродкі масавай інфармацыі, сталыя сродкі масавай інфармацыі ўсё ж такую магчымасць маюць і да іх больш даверу. Ну, сапраўды, беларусы паказваюць то, што давяряюць больш незалежным медыям, у адрозненні ад, дарэчы, медыяў дзяржаўных. Хацела бы яшчэ вярнуцца да пытання беларуска-расійскіх адносінаў. Вось мы даведаліся, што ў нас будзе новы расійскі амбасадар. Што гэта азначае для Беларусі? Як бы ёсць розныя меркаванні на гэты конт. Вось што вы думаеце? Ці гэта азначае тое, што ўсё ж такі Пуцін вырашыў закруціць так званы гайкі тут у Беларусі навесці парадак, мяняючы пасла?
Ну, я б не так гэта разглядаў. Калі мець на ўвазе паслядоўнасць змены амбасадараў пасля Сурікава, які быў вельмі доўга і выконваў там, напэўна, свае абавязкі добра, быў Бабіч, які быў прызначаны, ці яго місія была спрыяць сілавому аншлюсу, ці такому гвалтоўнаму і раптоўнаму аншлюсу Беларусі. Калі Кремль зразумеў, там, ці Смаленская плошча, дзе МІД, МЗС маскоўскі знаходзіцца, зразумелі, што аншлюсу добраахвотнага і такога лёгкага не атрымаецца, яны памянялі амбасадара на Мезенцева, які, ну, скажем так, больш гнуткі і адаптаваны да пэўных стасункаў з грамадзянскай супольнасцю. І тут нічога не атрымалася. Ну і зараз ім спатрэбіўся, як яны самі распавядаюць у расійскіх там крыніцах, што ім патрэбен не ідэолог і не такі солдафон, як Бабіч, а менеджер. Менеджер, які будзе паступова і пільна працаваць з прарасійскімі структурамі ў Беларусі. Але я думаю, што нічога не атрымаецца, бо ніякай такой больш-менш значнай сацыяльнай групы прарасійскай у Беларусі няма, акрамя, можа быць, ангажаваных там вайскоўцаў, бізнесоўцаў і чыноўнікаў, ангажаваных, ну і карумпаваных. Так што ось это партыя «Саюз», гэтыя нейкія там марыянеткавыя рухі прарасійскія, ну, яны не ўплываюць ні на што. Гэта хутчэй стварае карцінку, і нам з гэтай карцінкай зноў жа трэба працаваць не столькі ў полі рэчаіснасці, колькі ў прасторы інфармацыйнай, у жанры інфармацыйнай вайны. Атрымоўваецца, што самым прарасійскім і буйным палітыкам альбо партыяй з'яўляецца сам Александр Лукашенко. Дзякуй вялікі вам, філосаф і метадолог Владзімір Мацкевіч быў з намі на сувязі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Ну, а мы з Алінай... Дзякуем за эфір. Дзякуем за эфір. Для вас працавалі Аліна Коўшак і Віталь Бабіна. Мы развітваемся з вами цудоўным музычным падарункам. Маргарыта Леўчук выканала чарговы хіт. Так, і гэта адбылося ў межах фэсту «Артысты перамогі», які ладзіць Беларускі фонд культурнай салідарнасці. Разам з Андрэем Павуком яны выканалі песню «Аксамітны летні вечар», вядомая песня Данчыка. Давайте паслухаем разам і жадаем вам усім добрага выходнага. Аксамітны летні вечар ахіну зямлю. Я в азёрную сінечу вуснамі лаўлю. Мошкі слухаю ў росах песню салаўя. Над маім лунае лёсам Беларусь моя. Мошкі слухаю ў росах песню салаўя. Над маім лунае лёсам Беларусь моя. А над лесом, над сусветам выпрастаў крыло. Залацісты човен ветак, зорнае вясло. Стан дзявочым белай вежы, подых ручая. Я адной табе належу, Беларусь моя. Стан дзявочым белай вежы, подых ручая. Я адной табе належу, Беларусь моя. Там, дзе гойдае вятрыска, залаты мурох, паўставалі камянь
грудях твоих осколок, Беларусь моя. Червонее ранний золок, реха у гаях, а в грудях твоих осколок, Беларусь моя. Не країв чужих не треба, як не ворожи. Не хочу чужого хліба, радості у чужих, бо чужина серце жалить, тисне, як змія, бо гукає з дальніх даляв Беларусь моя. Бо чужина